Доброе утро. Столько молодых и перспективных людей. Мы рады вас видеть. Спасибо, что посетили наш семинар «Христианский взгляд на историю». Мы представимся, и у нас будет две части. Одна историческая, теоретическая, где будут факты историческая и практическая. Андрусь расскажет как историк, такой экскурс сделает в историю, а я как можно историю практически применять. Меня зовут Сергей Бриштель, пастор Брестской церкви Возрождения и директор Трансмирового радио Беларуси. В 2021 году у нас появилась идея сделать программу, которую мы впоследствии назвали «Уроки истории». История была в тренде. Это был юбилейный год, тысячелетие города Бреста, и мы с Андрусем стояли на остановке и думали, вот было бы классно что-то подобное придумать и запустить в эфир. И первоначально мы планировали, что это была бы авторская программа Андруся, но она получилась такой совместной, да. После этого у нас было очень много разных проектов, мы об этом поговорим сегодня. Значит, Андрусь, пастор церкви Ян Продвесник из Минска и профессиональный историк, кандидат исторических наук, долгое время преподавал в университете историю и работал в Академии наук. И, конечно, мы очень надеемся, что сегодняшний семинар позволит вам расширить кругозор, увидеть уникальность нашей белорусской истории и подумать о возможностях, как ее применить. В общем, передаю Андрею Владимировичу слово, пожалуйста. Дякую вялікі. Вітаю ўсіх, рады ўсіх бачыць, вітаць. Вельмі прыемна, што столькі людзей цікавіцца гісторыяй. Мне здаецца, што это важна. Сёння мы трошкі паглядзім, як жа хрысціянства, івангельскае хрысціянства, якую ролю мае ў гісторыі Беларусі. Можна пачаць з таго, што першы беларус — это івангельскі хрысціянін. Такі быў Саламон Расінскі, віцебскі шляхціч, які назваў сябе беларусам 1586 годзе. Вось хутка будзе 440 гадоў такой саманазве. Ён зафіксаваў. У Нямецчыну паехаў вучыцца, за мяжу тады таксама было модна ездзіць вучыцца. І ён запісаў адкуль ты. Напісаў Леўка Русус, беларус. Таксама, скажем так, з евангельскімі хрысціянамі звязана, у прынцыпе, з'яўленне касмічных тэхналогіяў. Быў такі Казімір Семенович, які ў 1651 годзе напісаў кніжку на лацінскай мове, называецца ў перакладзе «Вялікае мастацтва артылерыі», дзе распрацаваў сістэму шматступеневай ракеты, якая, у прынцыпе, можа перадолець атмасферу. І ўсе навукоўцы, эта кніжка перавыдавалася шмат разоў, безліч разоў. І недавно, літаральна, было такое даследаванне па ягонай біяграфіі, ён быў евангельскім хрысціянінам. Это толькі некаторыя такія моманты. А сёння мы паговорым пра юбілеі. Хто ведае, два юбілеі ёсць дакладна у гэтым годзе, 2025. Хто ведае, якія? Тут падказка, дзве ілюстрацыі, партрэты, фотаздымак, звязаныя неяк. Што за юбілеі? Можа быць, хто так здагадаецца? Нешта са Скарынам, так, вельмі правильна. Скарына ён з якога боку? Не кожны можа тут здагадацца так. Скарына сапраўды 500-годдзе беларускай бібліі, таму што Скарына выдаў у 1525 годзе кнігу «Апостол». «Апостол» — гэта новы запавет без евангелияў і адкрыцця. Так, фактычна, гэта апошняе яго выданне, вядомае ў сакавіку 1525 года. А на фотаздымку хто? З барадой? Дзякуць Малей, так? Хто першыню чуе пра Дзякуць Малея? Ёсць людзі? Некалькі чалавек ёсць. А хто ўжо чуў добра? Хто ведае Дзякуць Малея? Таксама некалькі чалавек. І ёсць некалькі чалавекаў, якія ўстрымаліся ўвогуле. Ведаеце, Дзякуць Малей, ён, у прынцыпе, прадаўжальнік справы Скарыны. Таму што ён выдаў Біблію ўжо на сучаснай беларускай мове. Калі Скарына — это старая беларуская мова, то Дзякуць Малей — сучасная беларуская мова. Так вось, 500-годдзя беларускай Бібліі, і Дзякуць Малей, ён паводле дэнамінацыі баптыст. І ў гэтым годзе мы адзначаем 150 год беларускага баптызму. 150 год, першая баптыстская царква — гэта 1875 год.
Гэта гомельскі павет, такое сяло у Сохі. Ну, кажуць вёска, но там вёска 2350 жыхароў, ну так, дарослых. Такая вёска вялікая называлася сяло. Вось гэта першая царква, першая супольнасць баптысцкая. Таму што, ў прынцыпе, першае хрышчэнне па веры у нас адбылося яшчэ ў 16 стагоддзі. Ёсць дакладная дата. 18 мая 1578 году. Было першае хрышчэнне па веры. Хутка мы будзем святкаваць 450 гадоў, калі адбылося вось гэта. Але тады цэрквы такія не ўтварыліся, тады былі кальвіністы, лютэране ў асноўным. А ўжо такія баптысцкія супольнасці это ўжо 19 стагоддзя. Таму вось два такія юбілеі. Ну і адзін юбілей такі агульнахрысціянскі. Агульнахрысціянскі гэта 1700 год Нікейскаму сабору. Хто памятае, што звязана з Нікейскім саборам у прынцыпе? 325 года. Ну, сімвал веры, хто чуў, што ёсць такое у хрысціянстве? Невядома, першыню вы чуеце, так? Сімвал веры, нікейскі сімвал веры. А хто з Менску? Ёсць людзі з Менска. Хто ведае юбілейную плошчу Менска? Юбілейная плошча, так? Ёсць такая. Так вось юбілейная плошча, она названа ў гонар Нікейскага сабору. У 1825 годзе адзначалася 1500 год Нікейскага сабору і была пастаўлена ў Менску. Ну, на той момант это Менская кальцавая была, там было край горада. Ну, цяпер это цэнтр. Раней было край гораду, пастаўлена вялікая калона з крыжам. І гэта было 1500 год Нікейскага сабору. Так вось гэты год юбілейны. У прынцыпе, нават папа рымскі, вось нябожчык, якога некалькі дзён таму назад пахавалі, ён абвясціў, што гэта год юбілейны. У прынцыпе, кожны год, як мінімум каталіцкая царква абвяшчае 25-й год. 25-й год это юбілейны год. Вот там 1925, 1800 и так далее, и 2025 год, юбилейный, потому что Нікейскі сабор лічыцца, дзе ўпершыню было сфармавана. Мы сёння Пасху святкуем хрысціянскую. Таксама было прынятае рашэнне на Нікейскім саборы. І ўсе хрысціяне зараз святкуюць і метад вылічэння, як робіцца адлік вось хрысціянскай Пасхі. А для нас, беларусаў, гэта 500 год за беларускай Бібліі, 150 год беларускаму іванскаму прабуджэнню і 150 год беларускаму баптызму. Таму вось пра гэты юбілей трошкі пагаворым. І мы пойдзем ад пачатку. Вось гэта першы юбілей, гэта вось кніжка «Апостал» Францыска Скарыны, а гэта ілюстрацыя, як думаеце, адкуль ілюстрацыя вось тут з ягоным партрэтам? З Бібліі, вельмі правільна. Біблія Скарыны, яна ілюстравана ягоным уласным партрэтам. На той момант гэта быў такі нечаканы і вельмі важны крок. Чаму? У 1525 годзе, у гэтым годзе, Англія, увесь англамоўны свет, ён святкуе 500 год першай англійскай друкаванай Бібліі. Уільям Тиндейл, ён надрукаваў, правда, не ў Англіі, а ў Францыі, гэты новы запавет па-англійску. Ну і Скарына надрукаваў першыя кнігі ў Празе, а не ў Беларусі. Так вось, Уільям Тиндейл, ён пражыў пасля таго, як выдаў першую англійскую Біблію, роўна 6 месяцаў. На загад англійскага караля яго выкралі, арыштавалі на тэрыторыі Францыі, перавезлі праз Ла-Манш і ў Лондоне спалілі. За вось гэты нацыянальны друк нацыянальнай Бібліі. 1525 год, это яшчэ да рэфармацыі, каб мы разумелі. Скарына змяшчае у Бібліі свой партрэт і свой дакладны адрас. Ён піша, што са слаўнага гораду Полацку, ён людзям Богу качці і людзям паспалітым к добраму навучанню. На той момант гэта была надзвычайная смеласць. Каб ніхто не пераблытаў, ён проста піша, ён змяшчае дакладны адрас, адкуль ён. Ён піша сваю доктарскую ступень, доктар Францыск Скарына. І людзі з англамоўнага свету, якія, ну, напрыклад, з якімі я сустракаўся, яны пытаюцца заўсёды, як Скарына скончыў сваё жыццё. Таму што для іх першы друкар Бібліі гэта смертнік. Это чалавек, які ахвяруе сабой. Кажу, нормально, пражыў да 61 года. У 61 год, на той момант вельмі старым чалавекам памёр сваёй смерцю. Кажуць, фантастычная краіна, фантастычная свабода, таму што нашы ўсе былі ў вельмі складаных становішчах. Хто памятае, можа, гісторыю Марціна Лютера, дзе ён рабіў пераклад Бібліі? Ён рабіў пераклад Бібліі ў падполлі. Пасля Ворскага сабору сябры яго выкралі і змясцілі ў замак Вартбург, там, дзе ніхто не ведаў, дзе ён знаходзіцца. 6 гадоў ніхто не ведаў, ён проста быў, ён знік, Марцін Лютер, і там рабіў пераклад Бібліі. І толькі ў 1534 годзе выйшла Біблія Марціна Лютера. Была надрукаваная. На той момант гэта ўжо была пратэстацыя, ўжо з'явілася слова пратэстанты. Слова пратэстанты — гэта 1529 год.
Ужо ён быў пад абаронай, але таксама вось гэта айцец рэфармацыі Ян Гус, першы перакладчык Бібліі на чэшскую мову. Мы памятаем, як скончыў сваё жыццё. Хутка будзе вось 610 гадоў, 6 чэрвеня 1415 года ён узышоў на вогнішча. Ну і можна это працягваць доўга. Таму это унікальная з'ява. І вось гэта кніга апостол. Увогуле, першая Біблія пад адной вокладкай. Цяпер мы прывыклі, што Біблія гэта адна кніга, так? А тады не было такога. 16 стагоддзя гэта Біблія была асобнымі кнігамі выходзіла. Першая Біблія это сярэдзіна 1559 год, по-моему, першая Біблія, якая пад адной вокладкай выйшла, бо яна вялікая. Берасейская Біблія это больш за 6 кілаграмаў. Ну, такая вялікая просто Біблія, і насіць з сабой незручна. Скарына вынайшаў шрифт кірылічны і вынайшаў фармат Бібліі на маленькая, ну, але асобнымі кнігамі друкаваў. І яшчэ не было падзелу на раздзелы і вершы. Але Біблія для такога уласнага карыстання. І што самае цікавае, што Біблія гэта была для люду паспалітага. І другое прабуджэнне, гэта і другі юбілей, гэта беларускае евангельскае прабуджэнне. Это вельмі цікавы момант. Хто ведае вось фотаздымак гэтай жанчыны прыгожай? Хто такая? Ёсць ідэі? Ці трэба падказку? А хто побудзіў? Ясна. Это вось Варвара Івановна Кавалеўская. Яна беларуская шляхцянка, жонка Вільгельма Фетлера, можа нехта чуў, такого пастора, які ў Петербургу пабудаваў дом Евангелля. Вельмі цікавая гісторыя іхнага шлюбу, жаніцьбы, вось у горадні, я пра яе трошкі пазней раскажу. Гэта Мікалай Макарэўскі, праваслаўны святар. Ён тут жыў у Берасці, на вуліцы Садовай, у доме Гінзбурга. Ён жыў і стварыў першую баптысцкую супольнасць у Берасці ў 1913 годзе. Ён напісаў некалькі кніжак. Гэта кніжка ягонае сведчанне, як ён пакаяўся, навярнуўся і стаў баптыстам. На той момант гэта прагучала па ўсёй расійскай імперіі, што вось праваслаўны святар, ён стаў евангельскім веруючым. І там вось ужо лягчэй здагадацца, хто это. Ну, Лукаш Дикуцьмалей і ягоная жонка Серафіма. Яны чым знакавіты, это 1912 год, это пачатак перакладу Бібліі на сучасную беларускую мову. Ягоная жонка таксама брала чынны удзел у біблійных перакладах, таму што яна расчытвала почерк Дикуцьмалея, яна рэдагавала, яна перадавала. Увогуле вельмі такія унікальная сям'я. Унікальная сям'я. Таму вось гэтыя два юбілеі. Першы беларуская Біблія, 500 год і 150 год беларускаму евангельскаму прабуджэнню. Вось пра беларускае евангельскае прабуджэнне ўвогуле мала інфармацыі. Мы вельмі мала ведаем пра яе. Дзе можна пра гэта пачытаць больш? Таму што ў нас тут семінар каротенькі, вельмі кароткі. Значыць, такі ёсць рэсурсны сайт belreform.org. Там можна вельмі шмат артыкулаў розных і матэрыялаў, можна проста пазнаёміцца значна глыбей. Ёсць такія ўрокі гісторыі, перадачы, вось пастар Сергей больш раскажа пра гэта. Урокі гісторыі, якія выходзяць кожны тыдзень, і мы робім таксама, ну, тым ліку вось пра евангельскае прабуджэнне, ну, пра ўсю гісторыю Беларусі. Канал «Слухай сюды», там пра больш такія пашыраныя лекторыі, пра розныя асобы, розных перыядаў у гісторыі Беларусі. Ну, вот ёсць прыкладна па 500 год беларускай Бібліі. Таксама выпуск. І часопіс «Крыніца жыцця». Хто ведае такі часопіс? Ёсць людзі? Слава Богу. У часопісе «Крыніца жыцця» з 22 году друкуюцца тэкставы варыянт урокаў гісторыі, а ў гэтым 25-м годзе юбілейным ёсць артыкулы пра 150 год беларускаму баптызму. Выйшла ўжо, першы быў пра Гомельшчыну, пасля пра Віцебшчыну, ось у гэты пра Гарадзеншчыну выйдзе, ну і пра ўсе вось нашыя вобласці да канца года. 6 нумароў, 6 абласцей, 6 асобаў, 6 цікавых гісторыяў. Таму можна прачытаць на старонках часопіса «Крыніца жыцця». Ну і пачнем вось гэта з першага юбілея. Першы юбілей гэта 500 год беларускай Бібліі. Значыць, Скарына. Сколько павінен закончыць? У 40 хвілін, так? Ага, дзякуй вялікі. Францыск Скарына. Малюнак Пётра Сергеевича, вось Скарына ў друкарні. Ён быў чалавекам унікальным. Унікальным чаму? Ён нарадзіўся ў такой заможнай сям'і прадпрымальніка, купца. Ягоны бацька быў гарбар, гандляваў скурамі. Ён атрымаў універсітэцкую адукацыю,
паступіў у універсітэт у 14 гадоў. Ну, тады лічылася, што універсітэт 14 гадоў это самы ўзрост, каб пачынаць паступаць у універсітэт. Каб паступіць у універсітэт у той час, не патрэбна было экзаменаў нічога. Толькі заява на лацінскай мове і грошы. Вось прыносіць такі хлопчык 14гадовы, піша заяву на лаціне, прыносіць рэктар, кажа: окей, добра, мы цябе прымаем. І першы быў 2 гады, это бакалаўрыят, 7 вызваленых навук. Он вучыцца, і калі ён давучваецца, ну, мала людзей давучвалася до конца. Это было вельмі складана, это падлеткі фактычна. Ну, але людзі мала жылі просто. Жыццё было вельмі кароткае. У 40 гадоў чалавек это ўжо лічылася, ну, это пашчасціла дажыць. Эпідэміі розныя, ну, смяротнасць вельмі высокая. Таму з 14 гадоў ось ён прыходзіць у Кракаўскі універсітэт. У Беларусі не было ніводнага універсітэта. І працягвае сваё навучанне у Падуі. Было 3 факультэты ва універсітэтах тады. Гэта факультэт тэалогіі, медыцыны і юрыспрудэнцыі. Скарына выбраў медыцыну. Ну, напрыклад, Жан Кальвін, ён быў кім? Юрыстам. Ён выбраў юрыдычна. Была агульная сістэма, як цяпер кажуць, балонская сістэма, таму што першы універсітэт это Балонья, 1088 год. Універсітэт это супольнасць. Не было так, як цяпер, што там фактычна каставасць такая, што ёсць студэнты, выкладчыкі. Тады это была такая агульная супольнасць студэнтаў-выкладчыкаў, якія разам шукаюць ісціну. Юнис версітас, глядзяць у адзін бок, каб знайсці праўду. Пошук праўды это самае галоўнае такі вось. І вось эта супольнасць, яна шукае адказ на тыя пытанні. Вось ён становіцца медыкам і прыходзіць да высновы, што вялікая праблема ў тым, што няма Бібліі, што мноства людзей называюцца хрысціянамі, але не ведаюць слова Божага. Яны не могуць яго чытаць, не ведаюць лацінскай мовы. Увогуле Бібліі ў саміх вельмі мала. І таму ён робіць першы уласны пераклад, у 27 гадоў яго выдае. Ставіць дакладную дату. Мы ведаем, ён ставіць на кніжцы дакладную дату, калі яна выйшла, каб ніхто не памыліўся, свой партрэт, свой адрес. Ён усё ставіць, да тое, ён маніфестуе. Вось я лічу, што гэта правільная і богаўгодная справа. 6 жніўня 1517 году. І выхад Бібліі ён прыводзіць да вельмі важных наступстваў. Таму што калі кожны чалавек, кожны хрысціянін чытае Біблію, значыць, кожны асабіста мае стасункі з Богам. Адсюль вось, менавіта мы кажам сёння пра правы чалавека, пра ўсё такое, а яно адсюль з'явілася, што кожны асобны чалавек, ён мае адносіны з вялікім Господам. І значыць, ён каштоўны. Каштоўнасць чалавека вось, у гэтым з гэтага падыходзіць. Ад гэтага ідзе рэфармацыя. Францыск Скарына выдае сваю Біблію ў Празе. Мы можам паглядзець тут вось Вялікае княства літоўскае, каралеўства польскае, а Прага дзе знаходзіцца? Святая Рымская імперія нямецкай нацыі. Гэта такі кангламерат нямецкіх і славянскіх дзяржаваў. На месца Рымскай імперіі прыйшла. Лічылася, што вот Рымская імперія пала, і замест яе вось Святая Рымская імперія. Сталіца горад Вена была. І вось там была Прага. І Прага вельмі недалёка, 100 кіламетраў ад горада Віттенберг. А ў Віттенбергу жыў хто у той самы час? Мартин Лютер. І ў Віттенбергу пачалася рэфармацыя. Рэфармацыя пачалася 31 кастрычніка. Праз 2 месяцы пасля таго, як Францыск Скарына выдаў Біблію. Мартин Лютер і Францыск Скарына у той самай дзяржаве, у тым самым рэгіёне, фактычна яны рабілі адначасова тую самую справу. Пачынаецца агульнаеўрапейская рэфармацыя. Мяняецца уся гісторыя. І вось гэта, конечно, для нас вельмі важны юбілей. 517 год, 525 год. 517 ён пачаў Біблію друкаваць, выдаў 23 кнігі старога запавету, а у 525 выдаў 22 кнігі новага запавету. Пачатак і канец. Таму у нас 2 юбілеі, 2 500-гадовыя юбілеі. У 17 годзе быў і у 525. Чаму Прагу ён выбраў? Таму што з Прагі з Чэхіі быў першы евангельскі прапаведнік у Беларусі. Гэта паплечнік Яна Гуса Геранім Пражскі. Геранім Пражскі, ён прыехаў у Вялікае княства Літоўскае і прапаведаў у Вільні, Віцебску і Полацку. Ён таксама, як і Ян Гус, у 46 гадоў ён узышоў на вогнішча за свае погляды. За погляды таго, што кожны чалавек павінен чытаць Біблію і асабіста мець адносіны з Богам, што індульгенцыі гэта не Божая справа. Ну і гэтак далей. Гусітам быў. Ну і Скарыну называлі гусітам. І Скарына браў за ўзор, за прыклад, Яна Гуса. Яна Гуса, гусітаў, і нават карыстаўся чэшскай Бібліяй венецыянскай, выдадзенай у 1506 годзе. І таму ў Празе 1422 годзе вялікі князь літоўскі Вітаўт быў выбраны каралём Чэхіі і паслаў войска
ліцвінскае войска, ну наша войска, абараняць Чэхію ад крыжовых паходаў. І гэта войска асела ў Празе, і таму праз 100 гадоў, калі Скарына там друкаваў, там было вельмі шмат беларускамоўных людзей. Ну, то ён друкаваў нацыянальны пераклад для каго? Ну, не для чэхаў, конечно. Але там была вялікая беларуская дыяспара. І таму, канешне, вось Чэхія. Але Скарына не выдаў перакладу Евангеліяў. А першы пераклад Евангеліяў выдаў шляхціц з Віцебшчыны, ёсць людзі з Віцебшчыны. Няма тут, минулый раз былі. Васіль Цяпінскі, афіцэр войска Вялікага княства Літоўскага, жанаты на князёўні Соф'і Жыжэмскай. А князі Жыжэмскія гэта першыя кальвіністы ў Менску. У прынцыпе, яны ў Менску, на іхнай зямлі быў у нашай сталіцы першы кальвінскі збор. Дык вось ён вырашыў давяршыць справу Скарыны і выдаць Евангеллі па-беларуску. Евангеллі былі вельмі, скажем так, дарагой справай. А ён напісаў з убогай сваёй маентнасці, грошай не было. Ну, Скарыну фінансаваў то. А мог Радзівіл выдаць там Біблію, што Радзівіл быў па сённяшніх мерках мільярдэр. Каб выдаць Біблію, ён 35 кілаграм золата паклаў адразу, сказаў, ну вось выдайце 500 асобнікаў, 500 кніг на гэта. І Скарына Цяпінскі, ну, людзі бедныя, па сутнасці. Таму ён не давяршыў выдання, але выдаў 2,5 Евангеллі. І вось лічыцца такі першы перакладчык уже Евангелія на сучасную беларускую мову, на старабеларускую мову. А першы пераклад на сучасную беларускую мову якраз зрабіў Лукаш Дзекусь Малей. І вельмі цікавая яго гісторыя. Чым яна цікавая? Тым, што ён пачаў выдаваць маленькія Евангелі. 1926 год, мы ўжо пераносімся ў 20 стагоддзі. Хто сочыць, мы з 16 скочылі адразу 20. А што было паміж гэтым, ну, можна пачытаць там і паглядзець на тых рэсурсах, якія казаў. Таму што быў заняпад такі. Здавалася, што паколькі мы, наша эліта, адракліся ад ідэяў рэфармацыі, здавалася, што нас няма ўвогуле, што не будзе. Як памятаеце, ізраільскі народ адрокся ад Господа і патрапіў куды? У палон, вавілонскі палон. Мы таксама ў нейкай няволі былі, но не было нацыянальных перакладаў. І казалі, што Бог маўчыць. Разумееце, у нас не было нацыянальных перакладаў 200, амаль 300 гадоў. 300 гадоў. Народ, які... Мы апярэдзілі ангельцаў на 8 гадоў у 16 стагоддзі. А пасля мы рэзка адсталі, абвалілася ўсё. І вось Дзекусь Малей, баптысцкі пастыр з Берасця, у 20 стагоддзі вырашыў аднавіць гэта. І пачаў выдаваць маленькія Евангелі. Пачаў з Евангелія, вось гэта першае Евангелие 1926 год. У наступным годзе было 100годдзя. 35 000 асобнікаў. Вельмі цікавы момант, што да выдання беларускай Бібліі ўжо сучаснай мае дачыненне ніхто іншы, як Уінстон Чэрчыль. Хто чуў пра такога палітыка? Так. Ну, слава Богу. Быў такі палітык у Брытаніі, вельмі вядомы, лаўрэат Нобелеўскай прэміі, ну і так далей. Дык вось, ягоны асабісты сакратар парламенцкі Александр Маккалум Скотт, ён шатландзец. Ён прыехаў у Беларусь, каб паглядзець, наколькі беларусам трэба беларуская Біблія. Бо ішоў такі фейк, што беларусам не патрэбна беларускую Біблію. Праваслаўныя беларусы чытаюць Біблію па-руску, а каталікі па-польску, вельмі правільна. І ўсё, і ўсе вясёлыя. А беларусам Бібліі то і не патрэбна. Хай тыя па-польску, тыя па-руску. А ён прыязджае і кажа, у нас, ну, што ў Беларусі, так як у Шатландыі, вялікі 12-мільённы народ у цэнтры Еўропы не мае сваёй Бібліі. І калі беларус хоча пакаяцца, як яму каяцца? Якую Біблію на замежнай мове чытаць? Пры тым, што яны апярэдзілі нас на 8 гадоў. Ён, згледзячы шатландскай перспектывы, і ён кажа Чэрчылю. На той момант Чэрчыль фінансаваў, даваў яму заробак, і яны пішуць экспертнае такое заключэнне. Ну, і не пішуць, конечно, Чэрчыль падпісвае там экспертнае заключэнне ў брытанскае замежнае біблійнае таварыства, каб была надрукавана. Біблію пераклад то ёсць, але надрукаваць яго трэба, это немалыя грошы. А той момант пасля першай сусветнай вайны у беларускіх баптыстаў грошай няма. Таму вось друкуюць Біблію вялікім накладам. І ў 1931 годзе выходзіць увесь новы запавет і псальмы. Па-беларуску 25 000 асобнікаў. Вельмі важны момант. І ўжо цяпер 5-е і 6-е нават выданне ёсць. Вось 5-е выданне тут там ляжыць на фартэпіяна, і удзельнікі нашай семінару могуць нават бясплатна ўзяць вось гэты асобнік, паглядзець, там ёсць прадмова да гэтага, як ён друкаваўся, ну і самім тэкстам паглядзець, як жа перакладалі у той момант. Вельмі добрая мова, таму што Лукаш Дзекусь Малей і Антон Луцкевіч, вось два суперкладчыкі, яны імкнуліся зрабіць гэта якасна і дасканала. І вось гэта беларуская Біблія выходзіць. Гэта таксама вялікая падзея, таму што сведчыла пра адраджэнне Беларусі ў 20 стагоддзі.
У 2023 годзе выходзіць першая Біблія, перакладзеная з арыгінальных моваў пастар Антоній Бокун. Біблія, дарэчы, 500годдзе беларускай Бібліі, 17-го года фотка. Біблія, якая з'яўляецца, ну, такім... Дарэчы, як думаеце, на які дакумент падобна вокладка? Хто адразу так? Ну, скарыны арнамент. Увогуле, это такі сіненькі. Многія кажуць, што падобна да пашпарта. Што пашпарт. Ну, з'яўляецца пашпартам народу. Пашпарт народу, што вось мы дасягнулі такой інтэлектуальнай вяршыні, што маем уласны распаўсюджаны пераклад. На сённяшні момант ужо 2 наклады разышліся, ўжо 3-ці наклад выходзіць, выйшаў ужо 3-ці наклад Бібліі на сучаснай беларускай мове. Такім чынам, ад скарыны да Бокуна вось пастаянна ідуць пераклады. І з усімі беларускімі, фактычна з 90% беларускіх перакладаў Бібліі звязаны евангельскія хрысціяне. Таму што Біблія патрэбна ў першую чаргу евангельскім хрысціянам. Ну і 150 год беларускага баптызму, трошкі я літаральна некалькі словаў скажу. Евангельскае прабуджэнне і адраджэнне. 1875 год. Якая ў нас асацыяцыя можа быць? Што тады магло адбывацца ўвогуле? Мы памятаем, што мы страцілі нават сваю дзяржаўнасць. Беларусь была далучана да расійскай імперіі, і ўся тэрыторыя была падзелена на губерні. Ну, не было такой асобнай нават аўтаноміі, не было ніякай. Лічылася, што беларусы гэта народ вельмі адсталы. Вельмі адсталы, нават такі расійскі паэт, такі Мікалай Алексеевич, здаецца, Някрасаў, ён пісаў, што там пра чыгунку, калі пісаў, што там беларусы будуюць чыгунку, такі калтун у валасах, там гэта хваравітыя людзі, беларус забіты мужик, там і так далей. Такі вось вобраз такі быў ствараўся. І тут раптам, ну раптам не для Господа, конечно, але Господ пачынае ў Магілёўскай губерні, на самым поўдні Магілёўскай губерні, у Гомельскім павеце з'яўляецца евангельскія вернікі і евангельская супольнасць. Пачынаюць каяцца цэлыя вёскі. У гэтых вёсках пропаведь Евангелія, яно палягала на чым? У тым, што прыходзілі з поўдня, з Украіны, там Херсон, Адэса, людзі, якія пазнаёміліся там з Евангеліем. І яны пачынаюць прапаведаваць аднавяскоўцаў. Увогуле, гэты час, калі новае пакаленне, маладое пакаленне, яно крытыкуе старое пакаленне за фармалізм. Таму што 19 стагоддзя это людзі яшчэ жывуць саслоўямі. Ну, груба кажучы, калі ты нарадзіўся селянінам, ты селянінам і памрэш. У цябе няма шансаў неяк выйсці далей. А ўжо ў канцы 19 стагоддзя гэтыя саслоўныя рамкі, яны ламаюцца. Ломяцца саслоўныя рамкі, і людзі становяцца па-іншаму мысліць. Мысліць катэгорыямі тое, што кожны чалавек, ён можа дабіцца ў жыцці нечага большага. І крытыкуецца фармалізм. Калі я хрысціянін, я не магу быць фармальным хрысціянінам. Мне трэба нешта большае. Калі я беларус, то я не магу быць фармальным беларусам. Мне трэба нешта большае. Калі я там муж ці жонка, не магу быць проста. Там самыя розныя рухі, самыя розныя ідэі. Нават там у інтэлігенцыі. Такі быў пісьменнік Леў Толстой у Расіі. Ён напісаў некалькі тэалагічных там кніжак. У чым мая вера? Яе забаранілі. Сказалі, што кепска еретык. Ён напісаў сваю споведь, там дыскутуюць. Але гэта інтэлігенцыя у Петербургу. А тут народ у вёсках. І адбываецца нейкі цуд. Цуд адбываецца ў чым? У тым, што ў самой праваслаўнай царкве пачынаюцца рэформы. Людзі пачынаюць жыць, ну, скажем так, што трэба набажэнства неяк. Ну, там такія ў дакументах сустракаюцца такія фразы, што там, ну, нельга на набажэнствах там смяяцца і так далей. Нельга дзяцей вучыць фармальна. Кажа, вось там быў такі настаўнік, які крытыкаваў Біблію. Ну, крытыкаваў Біблію абсалютна і не ведаючы. І на вясковых сходах гэта абмяркоўваецца. І цэлыя вёскі яны падтрымліваюць пераход у евангельскую веру. Гомель становіцца цэнтрам беларускага баптызму. Ну, першы цэнтр беларускага баптызму. Сёння, напэўна, Берасць, так? А тады быў Гомель. 1887 год арыштавалі, это ж было нелегальшчына ўсё, арыштавалі 9 пастароў. 9 пастароў, і іх хацелі судзіць у Гомелі.
Але адмовіліся судзіць у Гомелі. Чаму? Лічылася, што прысяжныя не прагаласуюць. Тады былі суды прысяжных. Не суддзя вырашаў, чалавек вінаваты ці не вінаваты, а былі прысяжныя, ну проста людзі набраныя, і яны сваім галасаваннем вырашалі, вінаватыя ці не. І казалі, што гомельскія прысяжныя не прагаласуюць супраць баптыстаў. Таму перанясём працэс у Рагачоў. Каб абараніць беларускіх баптыстаў, прыязджае адвакат з Парыжа. Пра гэта пачынаюць пісаць газеты. Я гэта калі пабачыў у архіве, у мяне быў шок такі. Там прыязджаюць карэспандэнты, ён кажа, гэты адвакат прыехаў, там абняў усіх падсудных. Там яны ўжо думаюць, якога пракурора прызначыць, таму што трэба, каб чалавек быў адэкватны. Там збіраецца вялікая колькасць людзей. Як прагаласуюць прысяжныя? Гэта ўсё ў дакументах, задакументавана. І адбываецца такі евангельскі рух, вельмі сур'ёзны. Лідарам гомельскага прабуджэння з'яўляецца Лявон Прымачэнка. Лявон Прымачэнка, адзін з такіх, мы сёння пра яго мала што ведаем, але на той момант гэта імя грымела. Мінскі губернатар Александр Дымбавецкі пісаў расійскаму імператару Александру III, што на Прымачэнку з надзеяй глядзяць усе штундысты Магілёўскай губерніі. Штундыстамі тады называлі. Ён быў чалавекам вельмі адважным. 29 гадоў правёў у турмах, на катаргах і ўсюды пры цары. З ягонага жыцця 29 гадоў усюды. Ён фактычна адважна прапаведаў, абвяшчаў евангельскую веру. І Лявон Прымачэнка, ён, так скажем, сімвалізуе кошт, які плацілі першыя баптысцкія прапаведнікі. Это страшны кошт. Напрыклад, калі ты абвяшчаў сябе баптыстам, то ты становіўся па-за законам. Ты не можаш пайсці ў школу, а твае дзеці незаконна народжаныя лічацца. Потому што ты, калі жаніўся, у баптысцкай царкве дакумента няма, пасведчання аб нараджэнні няма, аб хрышчэнні. Хрышчэнне — это пасведчанне аб нараджэнні. Ты не можаш у школу пайсці, ты не можаш на працу уладкавацца, ты ўсюды пішаш, што ты па-за закону. Ты вельмі складаны кошт, вельмі складаныя працэсы. Але людзі выломваліся вось з гэтага, прабівалі гэту сцяну, каб адрадзіць ту евангельскую веру, якая была ў нас яшчэ ў 16 стагоддзі. Вось, напрыклад, гэта такая фотаздымак, тут трошкі зацемняе у нас. Это арышт кніганошы, здымак з 1886 года. Як распаўсюджваліся Бібліі? Бібліі прыносіліся звычайна па начах і стукаліся ў вакно людзі і казалі: ёсць Біблія, калі ёсць магчымасць ахвяраваць пару капеек, то ахвяруйце. Калі няма, бярыце бясплатна. Гэтых кніганошаў арыштоўвалі, яны адсіджвалі тэрміны, у іх нешта забіралі, але з'яўляліся новыя. Яны проста на сабе ці на возе, на кані насілі гэтыя Бібліі па вёсках. І гэта была такая вельмі складаная праца. Вось беларускія кніганошы, пра іх яшчэ няма ніводнага даследавання, але яны былі, іх шмат. І адным з іх быў якраз Лявон Прымачэнка. Спрэчка пра веру. Ужо дайшло да таго, што мастакі пачалі пісаць. Вось спрэчка звычайна такое: трэба іконы ў хаце ці не? Навошта, якую функцію выконваюць іконы? І вось спрачаліся старое пакаленне з новым і гэтак далей. Баптысцкая хатняя царква. Не было малітоўных дамоў, іх немагчыма было пабудаваць. Усе церквы былі хатнямі. Збіраліся ў хаце, чыталі вось Слова Божие. Гэта канец 19 стагоддзя здымак. Баптысцкая сям'я на Палессі. Шматдзетная сям'я, звычайна працавітыя. Казалі, што вельмі добра, людзей ж не п'юць. Вось гэта не п'юць, не разводзяцца. Вельмі высокая ступень п'янства была. Каласальная проста. Мы сабе не ўяўляем. У Столінскім толькі павеце за 1912 год выпілі 35 000 бутэлек гарэлкі. Гэта ўжо на мяжы вымірання. Столінскі сёння лічыцца такім адным з евангельскіх, а тады ён стаяў на мяжы проста вымірання. Венерычныя хваробы. Просто было. Палессе гэта лічылася ўсё. Калі ты на Палессе, гэта, я не ведаю, як там у экватарыяльную Афрыку дзесьці, это ўсё. А тут пачынаецца адраджэнне. Менавіта з самай такой непростай часткі Беларусі пачалося евангельскае прабуджэнне. У горадні баптысцкая царква ўзнікла ў пачатку 20 стагоддзя. І пачалася яна з цікавая гісторыя, такое каханне Варвары Кавалеўскай і Вільгельма Фетлера. Вільгельм Фетлер на той момант, ён ужо такі пажылы чалавек, яму 26 гадоў. Ён пастар Пецярбургскай царквы, ён нарадзіўся каля Рыгі ў нямецка-латышскай сям'і. Яго бацька латыш, маці немка.
ён пазнаёміўся з навучэнкай жаночых курсаў Варварай Івановнай Кавалеўскай, якая сама з Беларусі, з Гродна. Ён закахаўся ў яе. Закахаўся і папрасіў яе рукі. На той момант ёй 16 гадоў, яна непаўнагадовая. І ён вырашыў прыехаць у горадню і прасіць яе рукі афіцыйна ў бацькоў. А бацькі не толькі супраць таго, каб яна выйшла замуж за Фетлера, яны супраць таго, каб яна пераходзіла ў баптызм. Для іх гэта вялікі скандал. І ён не мог прыехаць да іх дадому, ён зняў нумар у гатэлі еўрапейскі ў горадні і запрасіў туды бацькоў, сваякоў, членаў царквы, а замест іх прыйшла паліцыя на чале з гарадзенскім паліцмайстарам Фрэмерманам. І ён сказаў, што ўсе ўдзельнікі незаконнага зборышча арыштаваныя. Вільгельм Фетлер піша ў сваім данясенні. Паліцмайстар паводзіў сябе настолькі нахабна, што я быў гатовы яго выклікаць на дуэль. І калі б не духоўнае званне, я бы гэта зрабіў. Ён піша скаргу на імя прэм'ер-міністра Петра Сталыпіна. А жонка Петра Сталыпіна, яна хадзіла у царкву Фетлера, наведвала ягоныя лекцыі. І гэта даходзіць да Сталыпіна. Сталыпін спускае ў горадню, кажа губернатару, што у вас адбываецца, разбярыцеся. Губернатар піша адказ, што ён сабраў 120 чалавек, што было неправда, што ён арганізаваў незаконнае малітоўнае зборышча, што ён там хоча выкрасці у бацькоў дзяўчыну і патаемна з ёй ажаніцца. І гэтак далей. І там цэлая вось такая перапіска. Вельмі моцнае супрацьстаянне. Пра гэта пішуць газеты. Я ў Петербургу архіве бачыў там выразкі з газет. Самыя такія, гэта ж хроніка такая, вау, такое каханне, такое гэтак далей. Паглядзіце, што робяць баптысты. Вы думаеце, яны там такія праведныя, вот ён з непаўнагадовай хоча ажаніцца. Варвара Кавалеўская таксама піша на імя Сталыпіна сваё сведчанне. Это мусіць самае знакамітае сведчанне пра пакаянне, з беларускіх. Я бачыў яго вось гэты дакумент, і напіша, як яна прыйшла да Господа, як яна вучылася, хто для Ісус Христос, і што яна дала згоду Фетлеру па дасягненні свайго паўнагоддзя праз 2 гады. Это ў 911, а ў 913 годзе яны павінны былі ажаніцца, але бацькі супраць. Губернатар супраць, паліцыя супраць, духавенства супраць, увесь горад супраць яе. І ўсе сочаць, чым усё скончыцца. Як думаеце, чым скончылася? Вяселлем! 28 чэрвеня 1913 года у Петербургу у доме Евангелія адбылося вяселле. І на вяселле прысутнічаў старшыня Сусветнага саюза баптыстаў Роберт МакАртур, які прыехаў з Лондона. Нават у Лондоне даведаліся пра такое вялікае каханне. Рамео і Джульетта тады пісалі, пачатак 20-го стагоддзя. І ў іх нарадзілася 13 дзяцей. Сям'я Фетлераў, усе дзеці называлася спеўная сям'я, таму што ўсе спявалі альбо ігралі на музычных інструментах. Ён жыў у Рызе у другой палове ўжо свайго жыцця, 20-е гады. І яны ішлі на служэнне пешшу заўсёды і спявалі. І далучалася звычайна людзей, а хто тут за сям'я? І прыводзілі на служэнне разам з сабой, там, ад самага маленькага да самага большага. Вось гэта. Што? Ну, конечно, безумоўна. Ну, сам Фетлер, ён памёр у 57 годзе. Варвара Кавалеўская яго перажыла, там, не памятаю, на 10 гадоў. Але, дзеці, унукі, там шмат унукаў, там цэлая так. Мікалай Макарэўскі і Дзя Куцьмалей. Так, колькі мне хвілінаў ўжо, Сяржук, можа, ты мне не засталося. Мы павінны 40 скончыць, так? Нам далі на 10 хвілін больш. Що значить не засталося? Значить, Мікалай Макарэўскі і Дзя Куцьмалей. Мікалай Макарэўскі пакаяўся ў 910-11 годзе. Хутчэй за ўсё пазнаёміў Дзя Куцьмалея з Іванам Праханавым. Іван Праханаў быў у Петербургу і з біблійныя курсы. Ну, вось ён так выглядае. Пра яго напісалі 2 брашуры. Адна за яго, другая супраць. І ён ездзіў на евангелізацыю. Кажаце, вы можете прачытаць пра мяне 2 кнігі. Адна супраць мяне, другая за мяне. Калі ласка, чытайце і рабіце свае вынікі. І раздаваў сваё сведчанне такое. Вось пратакол допыту. Ён прыехаў у Берасце 27 студзеня 14 года. Арыштавала яго паліцыя, таму што ён прапаведаваў па-за межамі малітоўнага дому. А як вы думаеце, колькі ў Берасце было малітоўных дамоў на той 0. Ён не мог прапаведаваць у малітоўным доме, бо малітоўных дамоў не было. Там ён прыехаў, прапаведаваў на вуліцы, яго арыштавалі. Ну, дзякуючы пратаколу, мы пра яго ведаем вельмі шмат. Ну і заканчваю ўжо, гэта
Канферэнцыя. У гэтым годзе будзе юбілейная канферэнцыя 6 снежня 25 году. Іванаўская царква Беларусі, гісторыя сучаснасць у мінскай багаслоўскай семінарыі. Калі хто будзе ў Менску ў гэты час, запрашаем паслухаць, узяць удзел. На сённяшні момант выйшлі 6 тамоў, 6 тамоў каго? Кнігаў, якія змяшчаюць артыкулы удзельнікаў канферэнцыі. Так што калі нехта займаецца гісторыяй, можна паўдзельнічаць. Ну і нагадваю таксама, што можна яшчэ ў канцы будзе ўзяць новы запавет і псальмы ў перакладзе Лукаша Дзікусмалея. Дзякуй за увагу. Друзья, вы не устали? Нет? Развивайся, а можете презентацией поделиться? Ну, в общем-то, конечно. На флешку. Всё. Ну, только не сейчас. В этом году я познакомился с одним пастором из Латвии, и он мне рассказал, что в 27 году будут праздновать столетие дома, который построен в Латвии по такому же проекту, как в Санкт-Петербурге Дом Евангелия, потому что там его строил Фетлер по такому же проекту. И он мне рассказал, что когда Вильгельм Фетлер подписывал Библии, когда кому-то дарил, он подписывал просто 100% для Христа. Да, интересно, просто и глубоко. Друзья, когда вас спросят, на каком из двух семинаров вы были на Speak Up 25, вы скажете «Христианский взгляд на историю». А почему «Христианский взгляд на историю»? Почему такое название семинара? Потому что нам надо учиться смотреть в прошлое и учиться из прошлого, да? Что история – наставница життя. Так, Андрусь? Так. Магистр Витя. Да. Поэтому, знаете, хороший вопрос, который можно задать себе: Господи, вот помоги мне видеть, что ты делал и что ты делаешь. Потому что наш Господь, Он пишет историю. Он пишет историю, и мы сегодня можем наблюдать за этим. И знаете, наше общество, в котором мы живем, в Республике Беларусь, оно помогает нам осмыслить, лучше осмысливать наше прошлое. Вот, например, вы были в городе Бресте на пересечении улиц Гоголя и Советская. Если вы были, то вы видели памятник тысячелетия, который был установлен в 2009 году. И скажу вам, вот на пьедестале, там, так, на высоте исторические личности и собирательные образы. И за каждого из этих исторических личностей шла война. Собрались историки, люди культуры, науки, чиновники и рассуждали, кого поместить на памятник тысячелетия. И там есть Николай Радивил Черный, христианин, человек, который был мэром города, человек, который был главой правительства Великого княжества Литовского, и у него в руках, какая вы думаете книга? Библия. Нужен правильный экскурсовод, который подведет вас к памятнику тысячелетия и расскажет. А еще смотрите, вот это вот изображение. Что это за городочек такой небольшой? Как вы думаете? Да, это старый город Брест, который, кстати, находился в Брестской крепости. Вот там был старый город. Поэтому для нас, брестчан, конечно, крепость — это кукушонок, который вытолкнул из гнезда природных детей. Да? То есть политический, культурный, духовный центр Брест, он превратился в свое время в уездный городок Российской империи. Ну, так сложилась история. И вот смотрите, над этим старым городом ангелы несут книгу. Какую книгу? Конечно же, Библию. В 2017 году возле областной библиотеки имени Горького недалеко от студенческой дороги, потому что от общежития в наш педагогический университет по улице Пушкинская двигаются студенты. Установлен памятный знак Брестской Библии, и мне посчастливилось курировать эту установку на протяжении года. Это был интересный такой процесс, можно много историй рассказывать. Вот. Но
это был совместный проект с властями нашего города и с евангельскими церквями города Бреста. И власти проплатили вот эту бронзовую композицию, не буду говорить, сколько она стоила, вот. А евангельские верующие проплатили камень, проплатили плитку, подсветку, вот, дорожки мы сделали, поставили лавочки. Вот этот камень, кстати, он 3 тонны весит, и его привезли из Карелии. Вот. И это был такой интересный процесс для нас. В 2017 году, 15 декабря, собралось очень много людей, и были верующие люди, которые еще помнят советские времена, и они просто плакали, потому что стоит памятник Библии, который стал символом города Бреста, области и страны. И вот смотрите, вот здесь вот титульник Радзивилловской Библии художник из Баранович попытался изобразить. Видите, дерево – это символ жизни. И с одной стороны дерево сухое, где Адам и Ева, а с другой стороны оно живое, оно цветет, там, где наш Господь Иисус Христос. Поэтому сегодня этот памятный знак Брестской Библии, он неплохо проповедует, но просто нужно использовать эти возможности, которые сегодня нам предоставляет общество. Вот здесь вам непонятно, но это гелевый шарик, и к этому гелевому шарику прикреплена визиточка. И на этой визиточке слова Франциска Скорыны. Библия как чудная река. И такая мелкая, что ягненок перейти ее может, и такая глубокая, что слон переплывать ее должен. В этой книге всей мудрости начало и конец, через нее Бог всемогущий познается. В этой книге все лекарства для души и тела. Мы планировали 200 шариков раздать участникам открытия памятного знака, но власти сказали отпустить их в небо. И вот 200 шариков полетели, не знаю, где приземлились, не знаю, к кому попали. Вот. Но, знаете, когда значит, шарики были в руках, директор областной библиотеки подошла ко мне и спрашивает: слушайте, где вы нашли такие слова? Мы говорим, это предисловие к Библии Франциска Скорыны. Мы ничего не нашли. Да, это было, мы просто это показываем вам. И вообще, друзья, все, что вы увидите здесь, это свидетельство того, что мы вообще не мыслим проектами. Это не просто какие-то проекты, в которых нам посчастливилось участвовать. Мы мыслим отношениями, потому что все, что мы сегодня делаем для общества, в котором живем, используя нашу белорусскую, в том числе, историю, это возможность поделиться с людьми нашим славным прошлым, нашим евангельским прошлым и построить отношения. Олесь Суша, кандидат культурологических наук. В свое время он был одним из заместителей Национальной библиотеки Беларуси. Он скорыновед, большой исследователь, специалист по Берестейской Библии. Смотрите, какую он книги написал. «Осенсование шедевра. Берестейская Библия». Если у вас будет возможность почитать эту книгу, вы очень много интересного найдете про город Брест и про нашу славную историю. Светские люди рассказывают про наше евангельское прошлое. Кто знает, что это за здание? Национальная библиотека Беларуси. Отлично. Зачитывается ответ. Что на фасаде написано, друзья? Что на фасаде написано? Кто знает? Выдержки из Франциска Скорыны. Нет. Стих из Библии. «Да будет совершен Божий человек» на 19 языках. Друзья, библейский текст на фасаде Национальной библиотеки. Вы использовали когда-нибудь это? Наверное, нет. Можете. А возле Национальной библиотеки наш Франциск Скорына. И Андрусь говорил, что он доктор медицины, а еще он был доктор философии. Никто не знает, где он докторскую степень по философии получил. Это был образованнейший человек своего времени. Но вы знаете, наверное, когда приходили к нему люди на прием и просили лекарства от печали, от депрессии, от каких-то проблем, что он мог им порекомендовать? Наверное, только Библию. И он не печатал ничего, кроме Библии. И если сегодня в разговоре с людьми возникнет вопрос о важности Божьего Слова и молитвы,
вы можете вспомнить Франциска Скорыну, который стоит возле Национальной библиотеки и держит в руках Библию. Вот маленькая, это, скорее всего, малая подорожная книжка, и он молится. Смотрите, вот так интерпретируют эту личность светские люди, художники, деятели науки. И сегодня это может помогать нам, да? То есть это история, которая проповедует и помогает проповедовать нам. Разве это не классно? 2019 год, город Брест праздновал свое тысячелетие, и издана вот эта энциклопедия «Брест-1000». И там есть информация о евангельском движении в Бресте. И там описаны многие евангельские церкви города Бреста. И эта инициатива исходила не от нас, эта инициатива исходила из научной среды. И нас попросили дать информацию. Друзья, сегодня эта энциклопедия практически в каждой школьной библиотеке. Да, и там на страничке, по-моему, 261, можно узнать о евангельских церквях города Бреста. Евангельское движение, да, что мы делали для того, чтобы популяризировать христианские ценности и нашу с вами историю. Значит, вот этот логотип, равно как и этот, нарисовала Аня Редько. Она автор логотипа «Пресс-1000» в различных вариациях. Вполне вероятно, вы видели его. И мы подумали, ну как-то надо популяризировать ценности семьи. Международный день семьи в мае месяце, и мы, значит, на Советской собрали творческую интеллигенцию, певцов, у которых крепкие семьи, и популяризировали ценности семьи. И вы знаете, Брест связывают с таким мероприятием, как «Город света». И мы хотели, чтобы он стал городом семьи, но думали на перспективу, чтобы подчеркнуть и вот эту мысль, что Брест – город Библии. И мы ничего не придумываем. В 1563 году в брестской типографии, это первая типография на территории современной Беларуси, которая была протестантской, была напечатана Радзивилловская Библия. Памятный знак уже стоит, да? То есть мы популяризируем известную нам историю и хотим, чтобы о Бресте говорили не только как о Бресте, в котором есть Брестская крепость, да, в котором есть известный гандбольный клуб или еще что-то, но чтобы люди связывали этот город с Библией. И вы знаете, я для себя понял одну вещь. Вот такие вот вещи простые, да, они иногда лучше проповедуют, чем многие проповеди, которые мы говорим. Вот этот вот визуал, да, он помогает нам в распространении, ну, той информации, которую мы хотим донести до общества. Ну вот еще примеры. Видите, какой счастливый Джош Макдауэлл. Да, он держит в руках памятный знак Брестской Библии, панно Брестской Библии. Это в Благовестии можно приобрести. Это таки виповский подарок мы делали. Вот у нас с Александром, видите, маечки Брест, город Библии. Это мы с Анной Редько стоим, и в руках туристический маршрут. Вот. Кстати, вы можете пройтись по этому туристическому маршруту всего километр от кинотеатра «Беларусь», бывшая синагога, и до памятного знака Брестской Библии. Это художница, это из нашей церкви сестра, она нарисовала памятный знак Брестской Библии. Несколько лет мы издавали календарь, сейчас вот просят, чтобы мы возобновили. Приходишь в областную библиотеку, а сотрудники говорят: слушайте, это же наша Библия. Мы говорим: конечно, ваша, а чья же она еще? Вот, поэтому вот видите, вот здесь тоже Брест, город Библии. Так можно популяризировать христианские ценности, используя историю. Bible.by. Кто пользуется этим сайтом? Сергей Шобик. Вот, он совсем недавно проплатил 3D-модель, и ему напечатали Луку Николаевичу Дикуцмалею. Мы так рады, что мы этим не занимаемся, а кто-то занимается другой. Вот, он хочет еще Николая Радзивилла Черного, Франциска Скорыну. Я расскажу вам, для какого мероприятия. А вот когда я увидел эту фотографию, это мэр города Бреста, он в Москве, они представляют, это была неделя Брестской области, они представляли тысячелетний город Брест. И мне интересно, а откуда наш памятный знак у него, или панно Брестской Библии. Оказалось, что вот эту витрину формировал музей истории города. И в свое время мы с Александром Борисюком сделали вот эти подарочки музею, и они включили эти подарки вот в эту экспозицию. А это, значит, вот этот комплект на
юбилейной научной конференции, которая проходила в городе Бресте, мы от имени церквей города Бреста подарили. Это очень дорогие книги, ценные книги. Это репринтное издание Радзивилловской Библии. Ну, оно очень дорого стоит. И многие люди сегодня хотели бы ее купить. Вот мы церквями купили. Это мы с Александром везем из Тересполя. Вот, и вот на юбилейной конференции вот сделали такой подарочек. Помните знаменитую выставку «Беларусь и Библия» в Национальной библиотеке Беларуси? Посещали? Кто-нибудь из вас посещал ее? 30 тысяч посетителей. Вытоптали ковролин, пришлось ковролин менять, да, столько много людей. И мы решили в городе Бресте сделать подарок для такого научного, культурного сообщества, для людей, которые работают в библиотеке. И мы организовали бесплатную им поездку на выставку. Заказали автобус, потом в церкви Ян Предвестник был приготовлен обед, и мы завезли их на выставку. Это было такое классное общение, когда пасторы церквей с их женами и культурное научное сообщество провели время вместе и посетили выставку. Вот так история помогает строить отношения. Ну, это мы у мэра города Бреста, вот, подарок к тысячелетию города принесли. А это Олесь Суша, которого я упоминал. Национальной библиотеке исполнилось недавно 100 лет, и мы ему сделали вот такой подарок исторического содержания. Это выставка «Брест. Город Библии» в Краеведческом музее. Интересно, что наша идея, наши артефакты, наши волонтеры, а все остальное музейных работников. И вот эти вот флаеры волонтеры музея раздавали по всему городу. И на Карла Маркса висела растяжка «Брест. Город Библии». Это какое-то удивительное время было. Вот. Это СМИ в Беларуси. Тоже руководство... Простите. Значит, вот эта женщина, она возглавляет управление идеологией по делам молодежи, и они решили представить на выставке СМИ в Беларуси тысячелетний город Брест. Им понадобился Радзивилл с его женой, Библия в руках, там подарки для администрации президента, станок, потом наши музыканты в таких старожитных строях. Это было удивительное время, потому что наши сотрудники пришли на эту выставку и говорят, ну, это или будет полный провал, или какое-то особое время, потому что все остальные области, они представляли, вспоминали Вторую мировую войну, да, и очень многие представители областей, они были одеты в такую военную форму. Ну, в принципе, это нормально для сегодняшнего времени, но Брестская область выбрала другой формат, и это оказалось тоже выигрышным. Так что, слава богу, за такие идеи, которые появляются. А вот наш туристический маршрут. На тысячелетие города Бреста мы сделали подарок всем жителям, провели экскурсию, о которой я уже вам говорил, раздали туристические маршруты, они были напечатаны на белорусском и на английском языках. Это Академия наук представляет туристический маршрут, а это один из известных краеведов города Бреста для студентов, которые разговаривают на английском языке. Он тоже провел им мероприятие, используя наши материалы. Кстати, ходили разговоры, что человек, который хочет быть экскурсоводом в городе Бресте и хочет получить лицензию на проведение экскурсии, он обязательно должен изучить туристический маршрут и сдать по нему экзамен. Ну, такие планы были, не знаю. Вот. А это тысячелетие города Бреста и праздничное шествие, праздничный карнавал в городе Бресте возглавляла семья Радзивиллов. Да? На машине, которая за ними ехала, стоял печатный станок, была растяжка «Брест. Город Библии». Это такое вот интересное было время. И у нас была возможность раздать флаеры информационные про Радзивилловскую Библию и нашу историю. И вы знаете, когда руководство города обратилось, чтобы поучаствовать вот в этом мероприятии, мы не знали, как на него реагировать, да, потому что никто ничем подобным не занимался, никому подобных просьб не звучало, и ты иногда перед таким выбором стоишь, что делать. И тут, конечно, Божье содействие очень помогает в этом. Хорошо, друзья, совсем скоро мы заканчиваем. Значит, Евангелие на сцене, да, спектакль «Библия князя Радзивилла» и «Небесное полымя»
Евангелия про Дикуцмалея, 21 год, 16 и 19 год. Вообще, вот это очень важная форма донесения христианских ценностей и Евангелия, это театр. Может быть, мы до конца недооцениваем важности этого. Ну, Андрей Владимирович это хорошо понимает, потому что он автор сценария «Библия князя Радзивилла» и один из авторов сценария спектакля «15-17» про Франциска Скорыну и один из авторов сценария «Небесное полымя» про Луку Николаевича Дикуцмалея. Когда я посещал эти театральные постановки, я был просто под большим впечатлением, насколько влиятельным может быть вот это театральное действие. И я люблю приводить один пример. Здесь есть исторический эпизод, когда к Николаю Радзивиллу Черному попадает на аудиенцию Симон Зак, проповедник. И тогда Николай Радзивилл Черный, он находился в поисках. Брат умер, от брата попала к нему Библия, он ее читает и не может понять, праведный верою жив будет. Что значит верить? И он приходит к этому проповеднику и задает ему вопрос: вот скажи мне, что значит верить? И он ему отвечает: верить — это делать то же самое, что ты делал раньше, только теперь для славы Божией. Подумайте над этой мыслью. Она меня вдохновляет, и она являлась большим вопросом для многих светских людей, которые посетили театральную постановку. Кстати, если вы позволите, время идет вперед, но расскажу такой интересный момент. И здесь в этом спектакле есть такая опция, как проверить аудиторию. В 2019 году этот спектакль проходил в областном театре, и, значит, в конце Радзивилл садится на стул, и жена его говорит: давай почитаем Библию. Он говорит: ну давай, что будем читать? И он открывает Библию и говорит: будем читать 118-й псалом. Ну и верующие люди, которые читают Священное Писание, они знают, ну, не быстро его прочитаешь, да, и обычно аудитория смеется. А в зале гробовая тишина. И мы в этот момент понимаем, что там неверующие люди, 533 человека. Билеты были раскуплены до того, как они попали в продажу. И директор потом театра позвонил и говорит: давайте еще какую-нибудь театральную постановку сделаем. Но, к большому сожалению, мы мало что можем предложить обществу. И сегодня нам с вами стоит подумать: хорошо, завтра откроются двери в театр, в кино, на телевидение, в учебные заведения. Что мы как церковь, что мы как верующие люди можем предложить обществу? Обладаем ли мы какими-то знаниями, которые мы можем передать людям? Будем ли мы способны это сделать понятно? Окажутся ли они полезными? Это христианский взгляд на историю, друзья. И об этом сегодня нам всем нужно думать. Скрипка Луки Николаевича Дикуцмалея. 18-й год, приехала внучка в город Брест, мы проводим в областной библиотеке круглый стол, и она говорит, что где-то у меня под кроватью или в подвале моего дедушки скрипка лежит. Мы, конечно, услышали то, что она сказала, и уже через несколько месяцев были в Гданьске. Поехали туда Александр Борисюк, Павел Шельпук и я, и мы дома держали в руках эту скрипку, и потом она оказалась на юбилейном концерте группы «Спасение». Видите, родственники держат ее в руках, дарят в дар группе «Спасение». Павел Шельпук впервые на ней сыграл, а представитель власти говорил добрые слова о Луке Николаевиче Дикуцмалее, который в трудное время оказал большой вклад на жизнь общества. Площадь Ленина была перекрыта, никакая машина не ездила, а здесь пели ребята христианские песни. Это здорово. И вот таким образом наша история тоже может работать. Андрей вспоминал Евангелие от Луки 26 года, первое Евангелие, которое было издано, и мы его перепечатали. И оно во вложении этой книжки. Книжка сопровождена научными статьями, иллюстрацией, написана на белорусском, на английском языках. Она была издана в Национальной библиотеке Беларуси, и мы составители этой книги. И вот она стала книгой года, друзья. В одной из самых престижных номинаций выиграла в национальном конкурсе «Искусство книги» за вклад в сохранение историко-культурных и духовных ценностей. То есть сегодня общество признает нашу историю, и в 2021 году, в 2022 году Евангелие стало книгой года. Вы слышали об этом что-нибудь?
Наверное, нет. Выставка «Брест. Город Библии», «Библия на Брестщине», которая проходила в областной библиотеке имени Горького. Ее посетило 1533 человека. Проходила она на протяжении 1,5 месяцев. И была возможность у людей напечатать титульный лист Радзивилловской Библии, взять брошюрку, взять Евангелие от Луки. Никто не раздавал. И руководство библиотеки сталкивалось с такой проблемой, когда звонили, говорили: «Евангелие закончились, привезите». Да, это такой интересный проект, который посетило не только много людей, но и 90% сотрудников областной библиотеки. Никто внутренние мероприятия обычно так не посещает. Ну и у этого есть плод, сохраняются отношения. Некоторые люди даже стали посещать евангельские церкви. По всей вероятности, у них был духовный поиск, и они нашли какие-то свои ответы на свои вопросы в наших церквях. Вот еще один проект. Кто знает первую печатную книгу на территории современной Беларуси? Слышали о ней что-нибудь? И где она была напечатана? В Брестской типографии в 1553 году. Друзья, первая печатная книга на территории современной Беларуси была евангельской, была протестантской. Представляете, что это? Вот. Опять же, это Брест. И мы решили этот катехизис перепечатать, и он снова вышел в Национальной библиотеке Беларуси. Видите? Город Брест, над которым ангелы несут книгу. В этом случае это может быть катехизис. Да, в первом случае это Библия, в этом катехизисе. Вот мы участники этого проекта. Сегодня и книжка, которая стала книгой года, и Брестский катехизис, это библиографическая редкость, потому что они вышли в количестве по 300 экземпляров. Сейчас эти книги во многих известных европейских университетах для того, чтобы нам популяризовать нашу историю. И мы снова ее издали на белорусском и на английском языках, чтобы европейские ученые могли познакомиться с нашей историей. Церковь. Лука Николаевич Дикуцмалей, вы можете здесь прочитать, чем он занимался и чем он известен, а я хочу обратить внимание на строительство молитвенного дома, не молитвенного дома. Как вам звук в Церкви Спасения, друзья? Классный звук, правда? Хорошо, что друзья, которые строили это здание, о звуке подумали, правда? Потому что мы хотим, чтобы пение звучало, хорошо воспринималось, чтобы слово звучало, хорошо воспринималось. Но также мыслил Лука Николаевич Дикуцмалей. Что вам напоминает здание, которое он хотел построить? Концертный зал, да. Хороший звук — это не параллельные стены. Смотрите, концертный зал, да, на первом этаже и на балконе порядка 300 человек. Для того Бреста это просто невероятно. Смотрите, как они мыслили в то время. И сегодня мы можем не только подражать их служению христианскому, церковному, но и мышлению, новому мышлению. Это здорово. 19-й год, молитва за город Брест. Кстати, евангельские верующие в городе Бресте инициировали эту молитву. Ее подхватили православные, католики, евреи и многие другие. Этот день, 7 сентября, он стал таким днем молитвы. И когда прошли все праздники, когда здесь были десятки тысяч людей, знаете, в МВД говорили, не было никаких происшествий. Почему? Потому что церкви молились за город Брест. Да? И на сегодняшний день мы ежегодно встречаемся на пасторскую молитву в сентябре месяце и на церковную молитву, то есть суббота и воскресенье. И продолжаем молиться за наш город Брест. И это тоже объединяет нас, потому что мы встречаемся различными деноминациями. Не все понимают важность того, что мы вам рассказали. Не все понимают важность истории, необходимость изучения истории. Может, поэтому нас так немного на семинаре. Но нам Господь открыл, что это важно, и мы идем с теми, кто идет. И я хочу, чтобы вы подумали, как вы в этом году можете праздновать 500-летие белорусского книгопечатания. Как вы сегодня можете... это же белорусское книгопечатание, Андрей Владимирович. Как вы сегодня можете праздновать 500-летие белорусского Нового Завета? Да? Мы сегодня можем предложить вам следующее. В сентябре, 20 сентября, здесь в Церкви Спасения пройдет выставка
выставка, посвященная Библии. И мы подготовим волонтеров. 31 августа, 6 и 13 сентября будут занятия для волонтеров. И церковь откроет свои двери для верующих людей, для людей из общества и познакомит с различными интересными артефакторами. Уже готовится подсветка, столы, готовятся артефакты. Мы надеемся, что будет кукла Франциска Скорыны в рост человека с искусственным интеллектом. Вы можете подойти к Франциску Скорыне, задать вопрос, и он вам ответит на белорусском языке о нашей славной истории. Поэтому молимся об этом событии. И в заключение нашего сегодняшнего семинара мне хотелось бы, чтобы вы подумали над тем вопросом, который озвучил Павел по дороге в Дамаск в адрес Господа. Да? «Господи, что повелишь мне делать?» И, может быть, сегодня мы, вспоминая наше славное прошлое, можем это использовать для того, чтобы расширять пределы не только Царства Божия и наших церквей, но и, конечно, христианских ценностей. Ну, а наши уроки истории могут быть вам в помощь. Поэтому визитки на музыкальном инструменте вы можете, выходя из нашей аудитории, взять их. Спасибо за внимание, друзья.